Праваабаронцы паведамілі пра затрыманне вядомай спявачкі тэлевядоўцы Ларысы Грыбалёвай. Паводле непацверджанай інфармацыі вясны, гэта здарылася учора ці сёння. Дома ў Ларысы адбыўся ператрус. Грыбалёва ў 90-е вела папулярныя перадачы «Усё нармальна, мама» і «Ранішняя пошта». Здымалася ў кіно. Таксама спявала ў аркестры Міхаіла Фінберга і рабіла сольную кар'еру. У 2020 годзе яна была адной з тысяч беларускіх дзеячаў культуры, якія выступілі супраць гвалту. Пасля гэтага спявачка патрапіла ў негалосны спіс 80 выканаўцаў, якім забаронена выступаць у Беларусі.